сарафаны, все дела. Целых 3 умных колонки Алисы завтра будут разыграны утром в «Разбудит шоу». Также Наташа Баталка разыграет одну умную колонку. Ну и мы здесь будем в финале все это дело. А чё не мы криво-то разыграем? Ой, слишком жирно, Саш. Ладно. Better by now, that is so predictable. Say you want my heart, but baby I'm not blind. Loving you's like rolling the dice. Won't make up your mind. Наступала ночь, за кухонным столом сидели мужики. Весь вечер сплю, напил по крыше дождь, и гром гремел ужасно где-то у реки. Раскажа нам пра тое, што і як на самай справе, калі узнікла гэта, так сказаць, свята, дзень барацьбы з дыетамі, калі ласка, ёй слова. Прывітанне сябры, сёння 6 мая, і гэта той самы дзень, калі можна з чыстым сумам і наўрад ці лічыла б калорый. Нават жаванне жуйкі без цукру гэта таксама спорт, які забірае 11 калорый за гадзіну. А для тых, хто любіць спяваць у душы ці ў машыне, ёсць добрая навіна. Спевы патрабуюць столькі ж энергіі, колькі і хуткая хада. І напрыканцы Беларускі радыё. За жорсткія абмежаванні. Вада сапраўды ўплывае на апетыт. Кажуць таксама, што фізічная актыўнасць важнейшая за модныя дэтоксы. З гэтым я згодзін. Ежа гэта яшчэ і сацыяльнае задавальненне. It's not predictable.